Паважаныя сябры, калі вы хочаце даведацца, як жылі нашы продкі, як працавалі яны ў двары, на полі, у лесе, як планавалі інтэр'еры сялянскай хаты, якімі прадметамі аздаблялі хатні пакой, як праходзілі народныя святы на Палесе, то вам неабходна пабываць у нашым гісторыка-этнаграфічным музеі «Сялянская хата» сярэдняй школы нумар 2 горада Мазыра. Школьны музей заснаваны 30 снежня 1989 года у выглядзе сялянскай хаты канца 18-го, пачатку 19-х стагоддзяў. Экскурсаводы раскрыюць вам усе сакрэты паходжання адзення, абутку, хатніх рэчаў, што служылі чалавеку верай і праўдай. Кожны госць зможа даведацца, што азначаюць такія рэчы, як таптуха, улюрок, кросна і падрымаць іх у сваіх руках. Жадаючыя наведаць наш музей змогуць авалодаць народнымі традыцыямі і абрадамі Палеся. З мэтай адраджэння духоўных нацыянальных каштоўнасцей на базе музея праходзяць вечарыны, у час якіх гучаць вершы і народныя песні. Цікавым быў працэс ператварання забруджанага адзення ў чыстае. Бруднае адзенне клалі ў жлобку, затым пасыпалі попелам, што ўтвараўся ў печы пасля згарання дроў. Бралі гарачую ваду і залівалі зверху. Так бялізна мела, пакуль вада не астыне. Бралі прянік, ішлі на речку, абівалі бялізну або абівалі аб ногі. Часцей азірайцеся сябры назад, у мінулае, каб лягчэй было ісці наперад, у будучыню. Поўна дзеда хату, поўна экспанатаў, з карэння калыска, гліняная міска, драўляная лыжка, двайная гладышка. Святыя іконы, круглы серп зублёны. Стары калаўротак, сасноўніцай мотак, гладкая качалка, красіва запалка, у нябыцці хата і ўсе экспанаты. Мы вас запрашаем для себе ў госці. Кто жадае побывать в минулом, как познать быт наших продков. Приветно в окна позирают, нібыта ў гості запрашаюць. Ну, добрый выгляд хата мае. Цікава? Заходзьце і ўбачце, што вас тут чакае.